Доброго ранку. Усім салют! Кася, а Кася? Повітайся з глядачами. А? Кто, где? Ну нарешті. Ми тут, у Доброранку. І зараз твоя черга говорить коронні слова, Кася. Зрозумела. Рада вітати вас у нашому Доброранку. І що це було? Про що ти задумалася з самої раниці, Кася? Я не задумалася, я марила. І про що? Про те, як чудовно було попинутися у якій-небудь казці. Наприклад, на балі у Королівському палаці? Можна і на балі. Ну, чаровать я не умею. Шкода. Але ми можемо відправитися у одно казочне місце, яке існує на самій справі. А яно сапраўды казачнае. Не сумнявайся. Кася, Лесик ніколи не підманює. Тады поляцелі хутчэй. Мы ведаем, что ў прыродзе мноства чароўных мясцін. Так, нават у нашай Беларусі ёсць пейзажы, якія выглядаюць быццам іншапланетныя. Дык вось, адна з такіх дзівосных мясцін – возера Луян, якое знаходзіцца ў Кітаі. Сапраўды, казачнае месца. Просто вачэй не адвесці. На самой справе Луян не просто возера, а водна-балотная сістэма. О, Лесік, давай, калі ласка, без складаных слоў. У казцы ж нічога не тлумачыць з навуковага пункту гледжання. Добра, скажу прасцей. Месца унікальна тым, што дрэвы тут растуць у вадзе на глыбіні 1 метра. Значыць, па лесе можна плаваць на лодцы? Любавацца наваколлем можна і пешшу са спецыяльных плывучых насцілаў. Але плысці на лодцы паміж дрэвамі, якія дасягаюць 45 метраў у вышыню, сапраўды казачная прагулка. Неверагодна. Але гэта яшчэ не ўсе дзівосы. Уявіце, возера Луян умее мяняць колер. З дапамогай чараўніцтва? Чаруе тут сама прырода. Вясной і ўлетку возера афарбоўваецца ў яркую зеляніну. А ўвосень? Восенню лісце секвоі і іншых дрэў набывае чырванаватыя і карычневыя колеры. Быццам мастак-чараўнік перамалёўвае пейзажы нанова. Прычым лісце адлюстроўваецца ў вадзе, і яна таксама набывае чырвоныя адценні. Я ў захапленні. Лесік, можа, на гэтым казачным возеры жывуць казачныя птушкі? Тут сустракаецца больш за 70 відаў птушак. Так што, магчыма, сярод іх ёсць і казачныя. А яшчэ ў возеры Луян шмат рыбы. Значыць, і залатыя сярод іх абавязкова плаваюць. Правільна, Дарынка! Такое казачнае месца абавязкова населена чароўнымі істотамі. Ну што, спадабалася вам падарожжа? Яшчэ пытаюся, Лесік. Давай далей аглядаць наваколле гэтага чароўнага возера. Кася вельмі захапілася, калі на мульцікі забылася. Сапраўды, я ў захапленні. А між іншым, час вяртацца і ўключаць гледачам ранішні мультфільм. Кася, але падарожжа па краіне мультфільмаў не менш цікавае. Добра, угаварылі, вяртаемся. Але на возера Луян мы абавязкова злятаем яшчэ. Дамовіліся. А зараз глядзім мультфільм, сябры. Працяг мультфільма ўбачым крыху пазней, бо зараз я хачу пазнаёміць вас з адным вельмі адважным сабачкам. Мы заўсёды гатовыя да цікавых знаёмстваў. Адважны сабачка? Ён што, здзейсніў нейкі подзвіг? Кася, праз некалькі секунд сама ўсё ўбачыш. Дзяўчынкі, спачатку адкажыце мне, якімі, на ваш погляд, павінны быць сабакі-пастухі? Ну, яны павінны, напэўна, быць даволі вялікімі. І даволі суровымі. Гэта ж складаная задача кіраваць вялікім статкам. Звычайна так і бывае. Тады другое пытанне. Ці можа пасвіць статкі сабачка пароды чихуахуа? Дакладна не. Яны такія маленечкія, гэтыя сабачкі. А яшчэ, мне здаецца, даволі баязлівыя. Але калі Лесік пытаецца, мне здаецца, такое магчыма. Правільна, Дарынка. Знаёмцеся, чихуахуа Обі-Ван. Ой, які маленечкі!
невялічкі. Пагаджуся, але паглядзіце, як мініатюрны сабачка, пароду якога звычайна лічыць дэкаратыўнай, кіруе адразу некалькімі статкамі авечак. Ого! Глядзіце, статак не вельмі слухаецца вялікіх і грозных сабак, а маленькі Обі-Ван выдатна спраўляецца з роллю пастуха. Адважны сабачка даказвае, што для сапраўднага пастуха няма абмежаванняў у росце альбо пародзе. А яшчэ ён даказвае, што не трэба баяцца ніякай справы. Трэба брацца і рабіць. І ўсё атрымаецца. Дзякуй, Лесік, што пазнаёміў нас, а Обі-Вану дзякуй за цудоўны настрой. Ну а зараз я ўключаю працяг мультфільма. Глядзім, сябры. Сябры, у мяне прапанова. Давайте пасля заняткаў прагуляемся ў парку. Добрая прапанова. Можна птушак зернем пачаставаць і вавёрак арэшкамі. Правильно, зараз зіма, ежу ім здабываць складана. А ты што маўчыш, разумнік? Не хочаш дапамагаць жывёлам? Вядома, хачу. Я з вами, дзяўчынкі. Просто я ўспомніў пра адну вельмі незвычайную вавёрку. Ты сябруеш з вавёркай? А чым яна незвычайная? Кася, пра гэтую вавёрку я прачытаў. А незвычайная яна літаральна ўсім. А можаш расказаць пра гэтую вавёрку падрабязней, Лесік? Вядома, магу. А вы падрыхтуйцеся здзіўляцца. Калі прагуляцца па трапічных лясах Індыі, можна сустрэць самую вялікую з клапатлівага сямейства гіганцкую вавёрку. А гэта дакладна вавёрка. Ну, знаёмых нам зусім не падобная. Вавёрка, не сумнявайся, Кася. Афіцыйная назва жывёлы – ратуфа. Уявіце, яна можа вырастаць да паўметра, а хвост яшчэ даўжэй. Ого, і колькі важыць гэты цуд прыроды? До 3 кілаграммаў, што перавышае масу цела нашай знаёмай вавёркі ў 10 разоў. Ого! Важыць як хатняя кошка, а рознакаляровая як папугай. Сапраўды, ратуфа самая прыбраная сярод вавёрак. Сапраўдная модніца, а паводзінамі яна нагадвае нашых лясных прыгажунь. Вельмі! Нягледзячы на вялікія памеры, ратуфа вельмі лоўкая і спрытная. З самай раніцы яна скача з дрэва на дрэва, прычым скокнуць можа на цэлых 7 метраў. І прыгажуня, і спартсменка. А яшчэ індыйскія вавёркі вельмі цікаўныя. Асабліва ім падабаецца ўсё бліскучае. А гэтым яны нагадваюць знаёмую нам сароку. Цікава, а арэшкамі ратуфу можна пачаставаць? Яна дакладна не адмовіцца, як і ад фруктаў. Але ў адрозненне ад нашай знаёмай вавёркі, гэтая рознакаляровая прыгажуня не робіць запасаў. Значыць, ратуфа не такая гаспадарлівая. Проста ў Індыі няма халоднай зімы. Таму вавёрка ў любы момант можа падсілкавацца карой і лісцем. Лесік, у цябе зноў атрымалася нас здзівіць. Я стараўся. Дзякуй, Кася. А зараз можаш адпачыць. Толькі спачатку ўключы чарговы ранішні мультфільм. Дамовіліся. Уключаю. А зараз надышоў час развітвацца. Шкада, але гэта ненадоўга. Сябры, няхай ваш сённяшні дзень пройдзе карысна. Цікава. І самае галоўнае, весела. А нам засталося толькі дамовіцца пра наступную сустрэчу. Яна адбудзецца, як заўсёды, зранку У нашым дабраранку. Не праспіце.